Чым плануе займацца Марына Васілеўская пасля палёту ў космас? Якой маёмасцю валодае новаспечаны памочнік Лукашэнкі і як сеў у лужыну міністр гандлю? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Марына Васілеўская хоча ў палітыку. Першая касманаўтка Беларусі працягвае раздаваць інтэрв'ю прапагандзе. На гэты раз яе запрасілі ў студыю праграмы «Добрай раніцы, Беларусь», дзе сярод іншага спыталі пра планы на бліжэйшую будучыню. Сейчас, конечно, предстоит очень много мероприятий. Я хочу поделиться тем опытом, что я получила в космосе за этот проект. Я хочу поделиться с людьми. Хочу рассказать. Очень много всего есть, что рассказать и показать. И, конечно, я хотела бы работать на благо нашей страны, на благо нашего народа. Возможно, что-то с космической сферой связано. Общественная деятельность. В общем, я патриот своей страны, я люблю свою родную Беларусь, свою родину и хочу здесь быть и работать. Падобна, што 33-гадовай жанчыне прыйшлася даспадобы роля жывога помніка, і яна паспрабуе атрымаць з яе і палітычныя дывідэнды, што ў прынцыпе ў цяперашніх умовах больш чым рэальна. А вось на пытанне, ці паляціць яна ў космас яшчэ раз, Васілеўская адказала адмоўна. І тут яна ў прынцыпе адэкватна ацэньвае сітуацыю. Яе 10-дзённыя прыгоды на МКС каштавалі каля 70 мільёнаў даляраў, якія заплаціла Расія. Малаверагодна, што калі нехта ў наступны раз захоча за свой кошт адправіць на арбіту беларусаў, то гэта зноў будзе Марына Васілеўская. Дамы, кватэры і 4 ствалы. Намеснік Лукашэнкі па ўсебеларускім народным сходзе Александр Косінец за дзесяцігоддзі ў абойме ўлады здолеў нажыць неблагія актывы. Пры дапамозе Белпола ўдалося высветліць, якая маёмасць ёсць ва ўласнасці чыноўніка. Пасля пераезду ў Мінск у сярэдзіне нулявых Косінец сям'ёй пабудаваў трохпакаёўку ў доме для работнікаў Атланта плошчай 120 квадратных метраў. Праз некалькі гадоў яму далі зямлю для будаўніцтва ў Драздах. Там чыноўнік пабудаваў катэдж плошчай больш за 400 квадратаў, валодае ім намеснік Лукашэнкі на пару з сынам. Акрамя таго, на Александра Косінца зарэгістраваныя ажно 4 адзінкі зброі. Гэта ружжо і пісталет маркі «Іш», а таксама 2 рэвальверы. Што адметна, на чыноўніка не зарэгістраваны ніводны аўтамабіль. Міністр хацеў пахваліць Лукашэнку і сябе, але ў выніку сеў у лужыну. Кіраўніка міністэрства гандлю Алексея Богданова ў эфіры СТБ папрасілі пракаментаваць вынікі УНС. Чыноўнік у адказ пачаў пафасна расказваць пра тое, што за час незалежнасці Беларусь дасягнула так шмат усяго, чаго іншыя краіны не дасягалі ніколі, але ніякіх прыкладаў Богданов, вядома, не прывёў. Далей ён пераключыўся на сваю сферу і пахваліў рашэнне Лукашэнкі пра ручное кіраванне цэнамі. С 2022 года мы ввели новую систему регулирования цен, которая позволила обуздать инфляцию в нашей стране. И, конечно, граждане чувствуют, приходя в магазин, что нету такого роста цен, как в других, например, странах, что товары доступны. Чыноўніка, які кажа выключна агульнымі фразамі, даволі складана падлавіць на хлусні, але давайце паспрабуем. Можна меркаваць, што пад іншымі краінамі ён меў на ўвазе ў першую чаргу заходніх суседак, але ў параўнанні з амаль 6% інфляцыі ў Беларусі Польшча мае 3, Латвія 1, а Літва ўвогуле 0,4%. Прычым цэны там фарміруе рынак, а не рашэнне кіраўніка дзяржавы. А вось калі браць усход, то тут Беларусі ўжо ёсць чым пахваліцца. Інфляцыя у нашай краіне ніжэйшая за Расію і Казахстан, але з кім канкрэтна прыводзіў паралелі міністр Богданов, застаецца загадкай. У раёне са 100-тысячным насельніцтвам не засталося ніводнага ветэрана Другой сусветнай вайны. Выданне «Флагшток» прааналізавала інфармацыю пра выплаты да 9 мая ў Гомельскай вобласці і прыйшло да сумнай высновы. Ва ўсім Жлобінскім раёне з насельніцтвам амаль 100 000 чалавек памерлі ўсе ветэраны Другой сусветнай вайны. Выплаты ў рэгіёне будуць налічаныя 189 людзям, 176 з якіх гэта былыя вязні канцлагераў, а астатнія ўдовы і дзеці ветэранаў, блакаднікі і ўзнагароджаныя медалём за абарону Ленінграда. У тым спісе няма ніводнага чалавека з катэгорыі інвалідаў і удзельнікаў вайны. Усяго ў раёне на выплаты патрацяць 196 000 рублёў, то бок кожны атрымальнік атрымае каля 1000.
У беларускім райцэнтры фактычна знеслі адзіную славутасць. І здарылася гэта ў рамках рэканструкцыі. Сядзіба Мяшчэрскіх у Клімавічах была апошнім помнікам драўлянага дойлідства ў псеўдарускім стылі ў Беларусі і галоўнай славутасцю горада. Асабняк пабудавалі ў 1867 годзе, а да закрыцця ў ім размяшчаўся краязнаўчы музей. Летась у будынку, які быў у аварыйным стане, пачалася рэканструкцыя. Нягледзячы на заявы чыноўнікаў і спецыялістаў пра важнасць захавання аўтэнтычных элементаў, да славутасці паставіліся як да звычайнага драўлянага дома, то бок цалкам знеслі, а на яго месцы пачалі будаваць новыя цагляныя падмуркі. Такі падыход тлумачаць тым, што для сапраўднай і ашчаднай рэканструкцыі патрэбныя вялікія грошы, а іх, як заўсёды, няма. Адбудаваць будынак збіраюцца да дажынак. Стала вядома пра чарговы суд над грамадзянінам Украіны ў Беларусі. 29 красавіка ў Брэсце пачнуць разглядаць справу Артёма Макавея, якога вінавацяць у агентурнай дзейнасці. 25-гадовы Макавей нарадзіўся ў Мікалаеўскай вобласці Украіны. Калі яму было 10 гадоў, памёр яго бацька, а маці атрымала цяжкую траўму і надоўга трапіла ў бальніцу. Таму хлопца адправілі да бабулі ў Беларусь, дзе ён і асеў, але захаваў украінскае грамадзянства. Артём Макавей жыў у Кобрыне і працаваў дыджэем. Больш за год таму з ім знікла сувязь. Цяпер яму пагражае да 7 гадоў калоніі. Таксама ў раскладзе судоў з'явілася імя Кацярыны Шаблінскай-Івановай. Маладую маці-адзіночку з Мінска судзяць па 3 палітычных артыкулах. Жанчыну затрымалі мінулай восенню, і цяпер яе вінавацяць у распальванні варожасці, удзеле ў пратэстах, а таксама ў закліках да санкцый. Па апошнім самым цяжкім артыкуле маладой жанчыне пагражае ад 4 да 12 гадоў калоніі. Іншыя віды пакарання не прадугледжаныя. Суд над жанчынай пачнецца 15 мая. Такое таксама бывае. Са спісу экстрэмісцкіх матэрыялаў выключылі адзін пункт. Тут нагадаем, што ў лістападзе мінулага года суд Жыткавіцкага раёна прызнаў экстрэмісцкім двухтомнік твораў Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча, выдадзены дзяржаўным выдавецтвам «Мастацкая літаратура» ў другой палове нулявых. Пастановай прэзідыума абласнога суда забарона класіка была адмененая. Гэта першы падобны выпадак, калі нешта выключаць з экстрэмісцкага спіса. Гамяльчанка сказала свайму сыну, што той тоўсты, і ў выніку ўсё скончылася крымінальнай справай. Абставіны сямейнай драмы прыводзіць партал «Зеркала». У адзін з дзён жыхарка абласнога цэнтра выказала свайму сыну-падлетку, што ён шмат важыць, і яму варта менш есці. Хлопчык на гэтыя словы пакрыўдзіўся і паабяцаў напісаць на маці заяву ў органы апекі. Тут у справу ўмяшаўся айчым. Ён схапіў пасынка за вуха і пачаў круціць. Падлетак сцвярджае, што яго яшчэ і ударылі, але дарослыя гэта абвяргаюць. Тым не менш, хлопец з дапамогай свайго роднага бацькі здолеў атрымаць заключэнне экспертаў пра траўмы, і справа дайшла до суда. Суддзя прызнала айчыма вінаватым у нанясенні лёгкіх цялесных пашкоджанняў, і ў выніку мужчыну аштрафавалі на 1200 рублёў. Чыноўніца загадала юным баскетбалістам выйграць турнір у гонар усебеларускага народнага сходу. Генеральная сакратарка Федэрацыі баскетбола Настасья Марыніна сустрэлася з юнацкай зборнай Беларусі, якая збіраецца на турнір у Кыргызстан. Яна пабачыла сімвалізм у тым, што сустрэча праходзіць у дні УНС, і пахвалілася, што ў лукашэнкаўскім хурале удзельнічала баскетбалістка зборнай Юлія Рыцікава. З гэтай нагоды Марыніна паставіла 15-гадовым падлеткам задачу паказаць максімальны вынік і з гонарам прадставіць краіну. Вольга Бондарова расказала, за што на яе падалі ў суд. У мінулым выпуску мы расказвалі пра пазоў уладальнікаў інтэрнэт-партала Гродна.ін супраць прарасійскай актывісткі. Падрабязнасці гісторыі не было, але пазней пра суд напісала сама Бондарова. Яна адзначыла, што нагодай для прэтэнзій стаў ейны допіс пра выставу ў Гродні мастака Уладзіміра Сакалоўскага. У ім аўтарка называла яго БЧБ мастаком, а таксама накінулася на медыа, якія анансавалі мерапрыемства. У публікацыі быў скрыншот сетак Гродна.ін, які Бондарова назвала экстрэмісцкім сайтам. Журналісты вырашылі абараняць у судзе сваю дзелавую рэпутацыю, бо іх партал не прызнаны экстрэмісцкім. У выніку Бондарова абвінаваціла сваіх падпісчыкаў, што яны выдумляюць тое, чаго няма, і змяніла допіс, прыбраўшы скрыншот з Гродна.ін. Чым скончылася разбіральніцтва, пакуль невядома.
У Расіі з працоўнага рабства вызвалілі пажылога беларуса, які жабраваў за ежу. 63гадовы Віктор Чыкуноў прыехаў на заробкі ў Падмасков'е вясной, бо ў яго на радзіме нікога і нічога не засталося. За мяжу яго перавезла жанчына, якая зарабляе на жабраках, і пасяліла яго ў кватэры з 10 людзьмі. Так беларус патрапіў у рабства і стаў прафесійным жабраком. Кожны дзень яго адвозілі ў розныя месцы і выдавалі таблічкі жаласлівымі надпісамі. Штодня ён зарабляў каля 100 даляраў, якія забіралі надглядчыкі разам з прадуктамі. Пра ўцёкі жабракі нават не думалі, бо ім пагражалі збіццём. Выратавала беларуса неабыякавая міначка, якой той паскардзіўся на жыццё і ўмовы. У кватэры жанчыны, якая займалася бізнесам на жабраках, знайшлі некалькі пашпартоў грамадзян Беларусі. Цяпер ёй займаецца паліцыя. У Лунінецкім раёне у Лужыне патануў малады мужчына. 25 красавіка ў адной з вёсак знайшлі цела 34гадовага мужчыны, якое ляжала ў нізіне, запоўненай дажджавой вадой. За дзень да трагедыі маладзён п'яным сышоў з дома. Варта адзначыць, што гэта ўжо не першы падобны выпадак за апошні час. На мінулым тыдні 56гадовы жыхар Барысава зваліўся тварам у лужыну і захлынуўся. Аб'ядноўвае гэтыя недарэчныя трагедыі адзін фактар – моцнае алкагольнае ап'яненне. Незвычайныя канцэрты народнага артыста. Эдуард Ханок, якому нядаўна споўнілася 84 гады, зладзіў творчы вечар у Беларускім дзяржаўным эканамічным універсітэце. Вядомы кампазітар забаўляў студэнтаў не толькі шлягерамі уласнага аўтарства, але і хітамі расійскіх спевакоў. Ханок граў і спяваў песні Юрыя Шатунова, Басты, Анны Асці і іншых. Мальчик попал, а как он стесняется, а как он целуется. Мальчик поплыл к центре зала, пусть он танцует, пока танцуется. Відэа з народным артыстам разляцелася па тыктоку. Даспадобы яно прыйшлося не ўсім. Некаторыя каментатары параілі пажылому Ханку не прыніжацца. Вось такія навіны пятніцы. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. А таксама глядзіце ў нядзелю наш традыцыйны сюжэт. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.